Захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Леонид Дмитриевич Лорченко, удзельнік Вялікай айчыннай вайны, падпольшчык, партызан, герой Савецкага Саюза. У пачатку вайны 18гадовы хлопец уступіў у магілёўскае народнае апалчэнне. Праз год стаў удзельнікам адной з падпольных груп. Лёня Лорченко прымаў удзел у дыверсіях магілёўскіх падпольшчыкаў, збіраў зброю і боепрыпасы для партызан, распаўсюджваў лістоўкі, якія хаваў у запалкавыя крапкі. Прыйшоў час, калі юнаму патрыёту стала небяспечна заставацца ў Магілёве, і ён далучыўся да партызанскага атрада. У ліпені 1943 года падчас дазору Лёня Лорченко разам з таварышамі уступіў у бой з карнікамі. З чатырох чалавек у жывых застаўся толькі ён. Калі ворагі падышлі ў шчыльную, Лёня кінуў гранату сабе пад ногі. Герой загінуў разам з фашыстамі. Лёня Лорченко пахаваны ў брацкай магіле у вёсцы Антонова Буда Бялынскага раёна. На будынку магілёўскай сярэдняй школы нумар 1, дзе вучыўся герой Савецкага Саюза Леонид Дмитриевич Лорченко, устаноўлена мемарыяльная дошка. Яго імя носяць вуліцы ў Магілёве і Бялынічах. У раённым цэнтры устаноўлены бюст героя. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.